Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфір, наш сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамова. Сёння таксама запланавана ў нас шмат цікавых размоў, але пачнем наш сённяшні дзень размовай з выдатнай акторкай, з выдатнай спявачкай, заснавальніцай і лідаркай гурта «Нака» Анастасіяй Шпакоўскай. Добрый дзень, Анастасія. Прывітанне. Анастасія, давайте пачнем, можа быць, крыху, можа, здалёк, нягледзячы на тое, што асноўная тэма ў нас такая жыццёвая, але таксама пра жыццё. Учора адзначалі, так бы мовіць, гадавіну беларускіх пратэстаў. Хаця, безумоўна, пачалося ўсё не 9-го, а значна раней, абуджэнне Беларусі, так бы мовіць, і беларускага грамадства. Але для вас гэты дзень, ось вы, як і я, у тым ліку сярод тых людзей, якія былі вымушаныя ў выніку рэпрэсій і пагрозы рэпрэсій з'ехаць з Беларусі. Як для вас вот гэты дзень, якім ён быў для вас? Калі ўзгадваць той дзень, то менавіта гэта было вельмі выбухова. Выбухова для мяне, для чалавека, які быў ужо ў тэме, які і працаваў і з ініцыятыўнай групай, які там пачынаючы з траўня ўжо варыўся ва ўсіх гэтых працэсах. Але ж менавіта самое 9 жніўня гэта было пачатак такой вайны. Таму я памятаю, як мы былі ў штабе Бабарыка, і там была прэс-канферэнцыя, і тры нашы прыгожыя дзяўчыны Грацыі давалі першыя каментары наконт таго, якія ўжо прыходзяць з гэтых усіх выбарчых участкаў дадзеныя. Але ж мы чулі дзесьці там ля стэлы ўжо гэтыя выбухі, і было адчуванне вайны, пачатка такой сапраўднай вайны. І гэта вельмі жахлівы дзень, але ж ён паваротны у лёсах мільёнаў беларусаў, таму што я лічу, што менавіта ў гэты дзень кожны сумленны беларус забіў у сабе ўнутры свайго ўнутранага Лукашэнку. Ён скончыўся менавіта 9 жніўня. І я спадзяюся, што калі адбудзецца наша доўгачаканая перамога, 9 жніўня будзе сапраўдным святам усіх беларусаў. Я разумею вось вашыя гэтыя ўсе пачуцці, але ось знаходзячыся ў іншай краіне па выніку ўсіх гэтых падзеяў, ось 9 жніўня 2021 года, там, удзельнічаючы ў нейкіх, можа быць, акцыях, якія адбываліся ў Кіеве, ці проста вечарам ужо прыйшоўшы да хаты, асэнсоўваючы вось гэты год, у вас не ўзнікла вот такога адчування, што вот можа дарма ўсё гэта было, вось цяпер я на чужыне, і гэтак далей, гэтак далей. То есть вот асэнсаванне, можа быць, якое было? Безумоўна, тое, што гэта было не дарма. Гэта, такіх нават сумніваў і блізка не можа быць. Я разумею, што вельмі складаны шлях выбралі беларусы для сваёй перамогі. Я разумею, што нам спатрэбяцца ўсе нашы чалавечыя, фізічныя, эмацыйныя рэсурсы, каб дачакацца і дайсці да гэтай перамогі, усё дзеля яе зрабіць. Мне хацелася 9-го маўчаць. Не ведаю чаму, я нават не пісала нідзе ні ў соцсетках. Я шмат чытала, што людзі дзеляцца сваімі думкамі, што як яны адчуваюць у гэты дзень. Мне хацелася маўчаць, таму што пакуль што гэта сумны дзень, пакуль што. Калі ты разумееш, што вось уже больш за год ідзе барацьба, і пакуль мы не перамагаем, у гэты дзень хочацца трошачкі прамаўчаць, таму што ёсць разуменне, што будзе складана, ёсць разуменне, што будзе доўга, але ж гэта таксама такой іспыт для ўсіх беларусаў, таму што мы мусім разумець, што мы
а, спрабуем знішчыць сістэму, якая жыла і з нашай дапамогай таксама 26 год. І гэтая сістэма не можа за конт нашых чыстых сардэц проста знікнуць так проста і лёгка і хутка. І гэта разуменне, што будзе складана і доўга, зараз у мяне асабіста складаецца такое асэнсаванне проста працы над тым, каб наблізіць нашу перамогу. Как я і казала і паўгады таму, і год таму, што нам трэба працаваць кожны дзень. Хто што можа, хто лічыць патрэбным, трэба рабіць, рухацца далей, не гледзячы ні на што. Таму што зараз уже такія іспыты ідуць у кожнага з нас, каб вытрымаць унутры сабе, каб не згубіць гэтую веру, каб усё роўна аб'яднацца адзін з адным. Мне вельмі не падабаецца зараз, што я назіраю, як беларусы, якія знаходзіліся на адным беразе гэтай ракі, зараз пачынаюць сварыцца і шукаць у адным нейкія праблемы і нейкія там чорныя плямы. Мне б хацелася, каб мы займаліся чысцінёй нашых радоў пасля таго, як мы пераможам галоўнага нашага ворага. І трэба сканцэнтравацца і рухацца далей. Літвін Гусар піша: песня Накі «Пагоня» найлепшая. Ведаеце, я чаму ўсё ж таки вырашыў гэты каментар прачытаць? Слухаючы вас, я прыгадаў нашу з вами размову зімовую, здаецца, калі вы мне сказалі пра тое, што зараз такі маеце псіхалагічны стан, што не можаце нічога не пісаць, не спяваць, ні тым больш выходзіць на сцэну і даваць канцэрты. Зараз вы сказалі, мы не мусім маўчаць. Я ведаю ўжо, што гэты стан вы пераадолелі, ужо можаце і пісаць, і спяваць. Пра што спяваеце? Новыя песні ёсць? Тут справа ў тым, што тое, што хочацца і можацца спяваць, тычыцца нашых падзей у Беларусі. Я не магу ўявіць сабе, каб я зараз прыняла ўдзел у нейкім спектаклі ці у нейкім музычным праекце, не звязаным з Беларусю. Усе гэтыя думкі, мая творчасць заўсёды была вельмі шчырая, і я заўсёды спявала толькі тое, што я думаю. І спяваць хочацца, можацца, калі гэта будзе неяк уплываць на нашы падзеі, на нашу перамогу, з задавальненнем і працягваю пісаць, і рыхтуецца новая песня. Але ж гэта ўсё тычыцца падзей у Беларусі, нічога больш. Нака, я да такой галоўнай тэмы нашай сённяшняй размовы. Тысячы людзей, калі не дзесяткі тысяч ужо беларусаў былі вымушаныя з'ехаць з краіны. Адна справа, калі чалавек едзе адзін, яму там неяк лягчэй прыстроіцца, ён думае і клапоціцца толькі, як уладкаваць сябе, але вельмі шмат людзей ехалі сем'ямі, ехалі з дзецьмі. І тут зараз перад імі стаіць пытанне не толькі дзе працаваць, дзе жыць, там, як уладкаваць сваё жыццё, але і набліжаецца навучальны год. Дзеці не могуць не вучыцца. Кожны бацька, маці пра гэта думае, пра гэта непакоіцца. Як сітуацыя ва ўкраіне, нягледзячы на тое, што вось вы ў Кіеве, нягледзячы на тое, што Украіна брацкая краіна. Я разумею, што ўсё адно ж павінны, хутчэй за ўсё, ёсць нейкія там цяжкасці з уладкаваннем, неуладкаваннем. У вас дзеці таксама. Як вы падышлі да вырашэння гэтага пытання? Падышла да таго, што аналізуючы ўсе тыя школы, якія ёсць ва ўкраіне, і разумеючы, што патрэбна маім, па-першае, маім дзецям, я зрабіла школу
у якую запрашаю зараз і ўсіх беларускіх дзяцей, дзе бы яны не знаходзіліся. Гэтая школа в фармаце онлайн зараз існуе, і мы паспяхова адпрацавалі прошлый, мінулы год навучальны, і зараз збіраем дзяцей для наступнага Новага года. Што адрознівае яе ад большасці школ, якія існуюць ва ўкраіне? Гэта першае, наяўнасць беларускай мовы, літаратуры і гісторыі Беларусі. Па-другое, паколькі ва ўкраінскіх школах не існуе больш расійскай мовы і літаратуры, у нашай школе гэтыя прадметы дзеці вывучаюць, працягваюць вывучаць, таму што я лічу, што, па-першае, мы стварылі школу для дзяцей, бацькі якіх у будучыні плануюць вярнуцца дамоў, плануюць працягваць адукацыю ў Беларусі, а калі ж не, мы на гэты конт дадаем да нашай школы атэстацыю дзяржаўнага ўзора Украіны. То бок, што мы прыкрэплены к украінскай школе, якая пайшла нам на сустрэчу і арганізавала для нас магчымасць плюс к асноўным украінскім прадметам далучыць прадметы беларускага вектара. Вось, і гэта асноўнае, што адбываецца ў адрозненні ад усіх школ, якія існуюць ва ўкраіне і ў іншых краінах, дзе зараз вымушаны былі апынуцца нашыя суайчыннікі. Такім чынам атрымліваецца, што ваша школа гэта не такое, так бы мовіць, дадатковае навучанне, ну такое рэпетытарства, так умоўна кажучы. Гэта такое нармальнае школьнае навучанне з нармальнай школьнай праграмай, звычайнай, па выніку якога даецца ну такі нармальны звычайны атэстат о заканчэнні курса, ну, года. Дакладна так і ёсць. Рэпетытарствам тут можна назваць толькі тое, як праходзяць нашы заняткі. У адрозненні ад шматлікіх дыстацыйных школ, дзе настаўнікі проста даюць нейкае там практыкаванне ці штосьці такое, каб дзеці самі займаліся, нашы заняткі адбываюцца ў фармаце рэпетытарства. То есть маленькія класы, 3-4 чалавекі, настаўнік кожнаму растлумачвае прадмет, і ўсё адбываецца вельмі якасна, і нават няма патрэбы ў такой вялікай колькасці урокаў, якія ёсць у звычайнай школе, таму што матэрыял усваиваецца хутчэй, чым у звычайнай школе. То бок фармат выкладання рэпетытарскі, а атэстацыя дзяржаўнага ўзору Украіны. Такім чынам гэта я просто зараз яшчэ раз прагаворваю гэта да тых людзей, якія, можа быць, чулі пра вашу школу, але ну сапраўды думалі, што ну гэта вось такая, ну не аматарства, але гэта не параўноўваецца са звычайнай школай. Такім чынам гэта звычайная нармальная школа, нармальная праграма, і вучань, там, дзіцёнак, які вучыцца, вот ён павінен, да прыкладу, быў бы ў Беларусі пайсці, ну я не ведаю, там, у 5 клас, ён у вас праходзіць цягам навучальнага года з нармальную звычайную праграму усіх прадметаў 5 класа. Да, дакладна, так і ёсць. Так і ёсць. Больш падрабязней пра тое, як адбываецца працэс навучання, можна на нашым сайце byschool.com.ua пачытаць, і калі ёсць нейкія сумневы за мной звязацца ці з адміністратарам нашай школы. Па сутнасці гэта звычайная школа, але больш такая адаптаваная для менавіта беларускіх дзяцей. Настаўнікі, хто гэтыя людзі? Настаўнікі, што тычыцца беларускага вектара, я не магу па зразумелых прычынах агучваць усе імёны, але гэта лепшыя людзі ў Беларусі, і я лічу, што тое, што нам удалося не толькі падтрымліваць беларускіх дзяцей, але і беларускіх настаўнікам тым, што яны працуюць у нашай установе. Імён я называць зараз не буду, але гэта ўсё вельмі паважаныя і вельмі кампетэнтныя прафесійныя людзі. А што тычыцца украінскіх настаўнікаў, мы супрацоўнічаем
з школы, яна называецца Мідгард, гэта крупнейшая ва ўкраіне прыватная школа, якая ну, вельмі уважліва падходзіць і к заняткам, і к настаўнікам. І яшчэ хацела сказаць, у нас ёсць дамоўленасць, што дзеці тыя, якія знаходзяцца в Кіеве, у гэтым годзе будуць мець магчымасць некалькі разоў на тыдзень выхадзіць в офлайн. То есть гэтая школа Мідгард мае там і канюшні, і лабараторыі, і тэатр, там іх вельмі шмат чаго ёсць, і яны для нашых дзяцей гатовы зрабіць такія часы, калі дзеці выходзяць у офлайн, каб і крыху і пазаймацца яшчэ ўжо ў такім фармаце больш яскравым і просто каб ну, нейкія камунікацыі наладзіць паміж дзецьмі. Узнікае ўсё ж такі такое пытанне, некалькі дакладней пытанняў удакладненняў. Шмат хто з'язджаў, не думаючы, не трымаючы ў галаве, што ось ён з'язджае на працяглы час. Можа быць, проста не было часу вот так вот разважліва спакавацца. Адпаведна, ніхто не браў з сабой падручнікаў на наступны год. От чым карыстацца дзецям падчас навучання? Ну, усе гэтыя матэрыялы дасылаюцца кожнаму з дзяцей, і ўсё гэта у дзяцей ёсць, але ж ёсць у электронным відзе. Некаторыя матэрыялы, калі патрэбна, мы аддаем уже так матэрыяльна, але ж ну, зараз такі час, што ўжо пакаленне нашых дзяцей адходзіць увогуле ад такіх ад таго, што можна патрогаць, ад паперак, ад усяго. І мы разумеем, аналізуючы і размаўляючы з бацькамі, што такі фармат, калі ў электронным відзе існуюць падручнікі і ўсе там дадатковыя матэрыялы, ён ну, вельмі шыкоўна працуе. Таму падручнікі, которые спатрэбяцца нашым дзецям, усе настаўнікі ім вышлюць, дапамогуць, ніхто без падручніка не застанецца. Я вось зараз праглядаю на каментары. І от здзіўляюся, ёсць у нас тут зараз такія альбо тролі, альбо там людзі на рабоце. Вот пастаянна пад кожным эфірам з'яўляецца пад нікам Сталіна, ці Сталіна, ці Сталіна. Вот, і піша каментар. Вот там пусть и учатся на батраков, предателей в Беларуси не ждут. Я вот читаю такие комментарии и думаю, ці вот ідыёт піша, ці на ідыётаў разлічана. Калі на ідыётаў разлічана, то пішыце такія каментары пад эфірамі Азаронка. Яго глядзяць ідыёты, і там якраз таки ваша аўдыторыя. А калі вот ад мяне адказ, то а вы паглядзіце, дзе вучылася і вучыцца большасць дзяцей беларускіх чыноўнікаў з вышэйшага кіраўніцтва. Дзе, кстати, дарэчы, вучыцца Міколка Лукашенко. Яны на батракоў вучацца ў сваіх Оксфордах і ўсіх астатніх. Ну, ён, вядома ж, у Маскве вучыцца, у бяспецы. А адказваючы тролям, ну, я заўсёды кажу толькі адно, што, товарищ майор, об этом ли вы мечтали в детстве? Сидеть и писать вот эту вот всю ерунду. Поэтому не звяртайце ўвагі, наадварот, вельмі прыемна, што за табой назіраюць, слухаюць, можа, нешта і зразумеюць у гэтым жыцці. Ну, кожны зарабляе, як атрымліваецца, што зробіш. Нака, яшчэ адно пытанне. Ўсё ж такі, выдатна, што ёсць магчымасць дзецям вось такім чынам выйсці з сітуацыі і працягнуць навучанне. Тым больш, што я цалкам перакананы ў вашых словах у тым, што лепшыя людзі, настаўнікі будуць весці гэтыя заняткі з дзецьмі. Але ўсё ж такі ўзнікае пытанне сацыялізацыі, онлайн-навучання. Калі вось гэта ўсе, як звычайна, урокі ў школе, гэта там у дзень там якіх 5, ну, прыкладам, 5-6 урокаў, это плюс потым зрабіць хатняе заданне, цэлы дзень дома. Так ты пайшоў у школу, на чужыне ці дома, ўсё ж такі ёсць твае аднагодкі, нейкі працэс сацыялізацыі адбываецца, а ў дадзеным выпадку вось вы не бачыце ў гэтым пагрозу?
Вось менавіта дзеля гэтага мы і дамовіліся аб выхадах в офлайн для нашых дзяцей, каб у іх была магчымасць і пазнаёміцца ўжо ў рэальнасці адзін з адным і пазаймацца ў тых жа лабараторыях ці там урок-студыях. Я лічу, што школа увогуле гэта такая установа, куды нужна хадзіць дзеля таго, каб нейкія веды дабыць сабе ў галаву. Я разумею, пра якую сацыялізацыю вы кажаце, але я лічу, калі ў нас будзе 2 разы на тыдзень выхад в офлайн, гэтага будзе, я думаю, дастаткова дзеля таго, каб дзеці не згубілі гэту камунікацыйную нейкую здольнасць. Таму ўсё зараз адбываецца з нашай школай, як мне думаецца, так, як яно і павінна быць. Яшчэ на ўсякія розныя ўкіды там і троляў, і не троляў, просто там на нейкія крытычныя думкі наконт нашай школы, я заўсёды кажу, што мае дзеці вучацца ў гэтай школе. І гэта, мне здаецца, лучшая, лепшая рэклама, якую можна зрабіць гэтай установе. І таму, як адбываецца працэс, я задаволена. І я разумею, што не хапае нейкага такога прысутнасці яшчэ другіх дзяцей побач, але гэтае пытанне мы вырашылі вось нашай гэтай апошняй дамоўленасці са школай Мідгард. У дадзеным выпадку вы вырашылі гэтае пытанне для тых дзяцей, якія знаходзяцца ў Кіеве. Але ж вы зараз сказалі, што я звяртаюся, і прапанова такая прыводзіць сваіх дзяцей і запісваць сваіх дзяцей у гэтую школу беларусам, якія з'ехалі у розныя краіны. Хтосьці з'ехаў у Польшчу, хтосьці ва ўкраіну, хтосьці, можа, паехаў у якую там іншую краіну, там Францыю, я не ведаю, ці яшчэ куды. У іх гэтай магчымасці не будзе. Зміцер, і вы, і я дакладна ведаем аб колькасці суполак беларусаў па-за межамі Беларусі, аб колькасці усялякіх ініцыятыў для дзяцей у тым ліку, дзе дзеці маюць магчымасці прыйсці адзін да аднаго, граць, тусіць, весяліцца. Таму я не лічу, што гэта вельмі такая вялікая праблема, што нашы дзеці ўжо там будуць неяк ні з кім не паразмаўляць, ні з кім нічога не абмеркаваць. Ёсць досыць суполак, не ведаю, як там у Польшы, у Кіеве, тут ёсць і хабы, дзе ёсць дзіцячыя дні, дзе дзеці маюць магчымасць сустракацца не дзеля таго, каб нейкія атрымліваць веды, а дзеля таго, каб патусіць, па-дзіцячы правесці, пабавіць гэты час. Таму што я не бачу ў гэтым праблемы. Вось тут пытаецца адзін з нашых гледачоў, ці ёсць нашы школы ў Польшчы. Калі казаць пра ўсю Польшчу, то на Падляшшы, вось там у Беластоку, у Грудку, у тых мясцінах, безумоўна, ёсць беларускамоўныя школы і гімназіі. Калі казаць пра іншую частку Польшы, тую ж самую Варшаву, вось дзе, да прыкладу, зараз знаходіцца студыя Еўрарадыё, то тут, на жаль, пакуль што беларускіх школ няма. Не было такой патрэбы, бо не так ужо шмат было такіх вось менавіта вымушаных эмігрантаў, якія ставілі сабе за мэту праз пэўны час вярнуцца, калі сітуацыя зменіцца. Безумоўна, беларусаў тут хапае, якія прыязджалі раней, але яны менавіта эмігравалі з мэтай наладзіць сваё жыццё ў іншай краіне. Таму для іх была мэта як мага хутчэй сацыялізаваць сябе і сацыялізаваць сваіх дзяцей у польскае грамадства. І пытанне школы беларускай не стаяла. Але буквально колькі дзён таму мы вось нешта узгадалі гэтае пытанне навучання дзяцей беларусаў, якія зараз вось з'ехалі і знаходзяцца ў той жа самай Варшаве з прадстаўніком НАУ.
адным з лідараў НАУ, скажем, там не з Латушкам канкрэтна, але з іншым чалавекам. І ён казаў, што узнікла зараз такая неабходнасць сапраўды паставіць гэтае пытанне, можа, таму ж самаму НАУ перад кіраўніцтвам горада Варшавы. Я так думаю, што Павел Латушка возьмецца за гэтую справу, і не выключана, што ў хуткім часе пабачым у Варшаве беларускую школу. На сёння, Наста, колькі людзей ёсць у школе, колькі дзяцей дакладней запісалі ўжо ў школу, да якога часу працягваецца запіс, увогуле, куды, да каго яшчэ раз прагаварыць, звяртацца? Ну, на дадзены момант ўжо больш 20 дзяцей далучыліся. Мы працягваем набор, але ж для бацькоў, якія там разважаюць і думаюць вырашыць гэта пытанне ў апошні час, я бы порекомендовала зараз уже звяртацца, тому што усялякія арганізацыйныя пытанні мы хотим вырашыць до 1 верасня, і чым дакладней у нас будзе разуменне пра колькасць вучняў, чым раней гэта разуменне прыйдзе, тым будзе лепш і прасцей для вырашэння арганізацыйных пытанняў. А што тычыцца Варшавы, я хотела дадаць таксама, што мы разглядалі і звярталіся людзі і са штабу Ціхановскай, і прадстаўнікі усялякіх там культурных суполак менавіта да мяне по поводу арганізацыі такога ж фармата школы ў Варшаве. Але гэта на дадзеным этапе немажліва, таму што асноўная частка настаўнікаў гэта ўсё роўна украінскія настаўнікі, гэта украінскія педагогі, якія ведаюць менавіта гэту украінскую праграму, па якой потым атэстоўваюцца дзеці. У Варшаве, на жаль, такой колькасці рускамоўных польскіх настаўнікаў знайсці я не бачу магчымым, але магу параіць тым дзецям, чыі бацькі адвезлі іх менавіта ў Польшчу, далучыцца да нас можна толькі да беларускага вектара прадметаў, то бок яны могуць хадзіць у звычайную там польскую паліцейскую школу, якую яны ходзяць, там ці плануюць пайсці. Але каб не губляць нашу беларускасць, далучацца да нас толькі на некаторыя прадметы. Такая практыка у нас таксама ёсць, і можна сумяшчаць і польскую сацыялізацыю, і вывучэнне польскай мовы з тым, каб не забываць і свае родныя. Дарэчы, вельмі важны аспект. Я тут днямі сустрэў земляка, які, праўда, з'ехаў у Польшчу гадоў 5 таму, гэта не з новай, не з апошняй хвалі вымушанай эміграцыі чалавек, і які паскардзіўся, што з-за недахопу зносінаў, магчымасці размаўляць з кімсьці на роднай мове, беларуская мова крыху так прасядае, назовём гэта так. Дарэчы, вельмі нечаканае для мяне пытанне і ўдакладненне да вас, Наста. Алексей Галаван пытаецца, а ці можна у вашай школе навучацца дзецям, якія знаходзяцца ў Беларусі? Так, можна, і таксама ёсць у нас такі ўжо вопыт, але ж патрэбна разумець, калі вы хочаце проста атрымліваць адукацыю, вы можаце далучыцца да любого прадмета. А калі вам патрэбна будзе атэстацыя дзяржаўнага ўзору Украіны, я падкрэсліваю, што мы выдаем атэстацыю дзяржаўнага ўзору Украіны, будзе шэраг прадметаў абавязковых для вывучэння, каб атрымаць эту атэстацыю. То бок гэта будзе і украінская мова, і украінская літаратура, і гісторыя Украіны. Калі вас зацікавіць, то вы можаце знаходзіцца дзе заўгодна. Для нас увогуле не прынцыпова. Яшчэ раз хочу падкрэсліць, што асобныя прадметы мы можам для ўсіх жадаючых дзяцей выдаваць у нейкім фармаце, у нейкім распісанні так, каб гэта было зручна. Што тычыцца менавіта беларускай мовы, літаратуры і беларускага вектара, у нас ёсць яшчэ асобныя дадатковыя курсы па суботах. З раніцы мы для дзяцей, якія вучацца ў іншых школах, дадаем, каб яны не забывалі. Калі вас, знаходзячыхся ў Беларусі, бацькоў
цікавіць атрыманне і менавіта атэстацыі дзяржаўнага ўзору ўкраіны, калі для вас гэта не праблема, будзем вам рады, далучайцеся. Дарэчы, атэстат украінскі ён дае, ну ён лічыцца такім, прымаецца за мяжой. Слухайце, ну не менш прымаецца, чым беларускі. Разумееце, Я вот акурат такі думаў, што можа больш, чым беларускі. Па некаторых прадметах праграма складанейшая, па некаторых менш складаная. Ну прыблізна ўсё гэта такое постсавецкая адукацыя, яна захавалася і тут, і таму ўсё як бы была і беларуская адукацыя сярэдняя, як была б, я так лічу, і расейская, і украінская, яны аднолькава лічацца. Разумееце, зараз мы жывем у такі час, калі увогуле ўсе гэтыя фармальныя такія савецкія паперкі, на мою думку, уже губляюць сваю каштоўнасць. Таму калі мы думаем пра спакой бацькоў, калі бацькам патрэбна дзяржаўная адукацыя, калі патрэбна дзяржаўная праграма, гэта такі быццам бы доказ таго, што гэта не проста там нейкія хіханькі-хаханькі, а гэта сур'ёзнае дзіця навучаецца. Всё гэта ёсць. А калі каму там ужо спатрэбіцца праз некалькі гадоў увогуле весь гэты адукацыйны працэс, ну, жыццё пакажа. Але бачачы, як усё развіваецца ў свеце, канешне, хочацца, па-першае, создаць камфортныя умовы навучання для дзяцей, создаць цікавыя урокі, каб дзіцё хацела вучыцца, каб яму было цікава нешта даведацца новае. Вось, таму паглядзім, але ж усё так жа сур'ёзна, як было б і ў Беларусі. Дарэчы, вось адзначаюць нашы гледачы, што лепшыя беларусы з'язджаюць, маладцы, у тым сэнсе, што у Беларусі цэлая махіна Міністэрства адукацыі так і не змагла наладзіць онлайн навучанне, а вы змаглі наладзіць з дзецям адукацыйны працэс. Сапраўды падтрымліваю. І вось Даша Пчала удакладняе, я так разумею, што удакладненне тычыцца, ось Наста, як вы сказалі, беларускага вектара ці беларускай часткі. Яна пытаецца, а для дарослых магчыма навучанне? Слухайце, ну ёсць звароты, пакуль няма ў нас ні часу, ні нейкіх резерваў, каб гэтым займацца. Можа быць, зробім і для беларусаў ужо больш сталага ўзросту, але пакуль мы працуем толькі з дзеткамі з 4 па 11 класы. Ну што ж, на, так бы мовіць, закуску я пакінуў ўсё ж такі такое меркантыльнае, але вельмі важнае пытанне. Кошт навучання. Слухайце, ну гэта самае распаўсюджанае пытанне, якое ўвогуле ёсць. Таму я так прэзентую гэтую школу, што некаторыя людзі нават хвалююцца звярнуцца, думаюць, што здесь будзе нейкая недасягальная лічба. Школа некамерцыйная. Пад гэтую школу я шукаю дапамогі донараў. Мы прапануем бацькам некалькі варыянтаў аплаты, якая ім будзе зручная. Школа стваралася менавіта дзеля таго, каб падтрымаць, а не зарабіць на беларусах. Варыянты аплаты за месяц могуць калебацца ад $150, калі гэта сям'я мае матэрыяльную базу плаціць. І гэтыя грошы мы потом будзем плаціць беларускім настаўнікам. Да $50 у месяц. У некаторых выпадках пасля верыфікацыі нашы дзеці беларускія вучацца бескаштоўна. У нас некалькі чалавек не плацяць увогуле нічога. Таму пытанне пра грошы здесь мусіць быць ужо там 3-4. Я хачу, каб больш дзяцей далучылася да нашай школы і працягвала якасную адукацыю, а не зарабіць на гэтым, проста дапамагчы беларускім настаўнікам. І, безумоўна, трэба разумець, што супрацоўніцтва з прыватнай наймацнейшай украінскай школай таксама каштуе грошы. Таму калі у вас няма грошай ці мала грошай, не хвалюйцеся, записывайцеся да нас, і гэта ўвогуле не праблема для вас. Гэта будзе моя праблема.
Дзякуй вялікі. Ну вось выдатна, што ёсць людзі, якія гатовыя і маюць магчымасці дапамагчы ў вырашэнні пэўных праблемаў тым людзям, у якіх гэтыя праблемы ёсць. А ўвогуле дзякуй за вашу працу. Анастасія Шпакоўская, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.